У Беларусі паўстане дзяржаўны пантэон нацыянальных герояў. Сярод тых, хто ў яго трапіў, да прыкладу, Францішак Скарына і Ефрасіня Полацкая. Увекавечыць славутых суайчыннікаў сама па сабе ідэя добрая. Вось толькі ейная рэалізацыя, як гэта часцяком бывае ў лукашыстаў, ну такое сабе. У спіс, да прыкладу, не ўвайшлі ані Кастусь Каліноўскі, ані Тадэвуш Касцюшка, ані Васіль Быкаў, ані Вітаўт Вялікі, і спіс гэты можна працягваць. Падрабязней пра тое, як улады праводзілі адбор у гэты гераічны пантэон, распавядзе Наста Печанькова. Святары, літаратары і савецкія функцыянеры. Чыноўнікі абралі асобу, у якіх беларусы могуць лічыць нацыянальнымі героямі. Адлітыя ў бронзе яны неўзабаве з'явяцца на фасадзе новага нацыянальнага гістарычнага музею. Права звацца героямі беларускай нацыі атрымалі 55 постацяў. Яны рэпрэзентуюць 6 розных гістарычных перыядаў нашай краіны, ад дахрысціянскай эпохі да сучаснасці. Адказнай за нялёгкі выбар асобаў сталася спецыяльная камісія на чале з кіраўніком адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрыем Крутым. Грамадскасці слова не давалі. Вельмі важна, каб было публічнае і грамадскае меркаванне, каго мы лічым героямі, каго мы тут дадаем. У дадзеным выпадку мы бачым, па-першае, што это была абсалютна непразрыстая працэдура. Першы барэльеф – зборны вобраз плямёнаў Крывічу, Дрыгавічу і Радзімічу. Другі зоймуць вядомыя школьнай парты Усяслаў Чарадзей, Рахвалод і Ізяслаў, Ефрасіня Полацкая і Кірыл Атураўскі. Трэці барэльеф будзе рэпрэзентаваны асветнікамі Францішкам Скарынам і Сымонам Будным. У чацвёртым з'явіцца прарасійскія дзеячы, сярод якіх архіепіскап Іосіф Сямашка, ці вайсковец Іосіф Гурко, які браў удзел у здушэнні паўстання 1863 года. У той час, як для Тадэвуша Касцюшкі і Кастуся Каліноўскага месца сярод нацыянальных герояў не знайшлося. Дзяржава прасоўвае некую сваю версію гісторыі у такой відавочнай арыентацыі на заходнерускую версію беларускай гісторыі, паколькі шмат у чым выключаецца вось на перыяды Великага княства Літоўскага, Рэчы Паспалітай і вельмі такая лімітаваная версія беларускасці. Сярод дзеючаў 20-га стагоддзя бальшавікі Александр Чэрвяку і Кірыл Мазураў, кіраўнік БССР Пётр Машэраў, савецкая партызанка Вера Харужая. Таксама ў спісе пісьменнікі Янка Купала, Максім Танк і Якуб Колас, Іван Шамякін. Ні Владимир Караткевич, ні Васіль Быкаў ідэалагічнай праверкі не прайшлі. Уключаецца фільтр лаяльнасці да цяперашняй улады. Чаму ёсць Іван Шамякін? Таму што ён ніякім чынам не пратэставаў, наадварот, казаў, як яму хораша жывецца. А Васіля Быкова, неаспрэчную вяршыню беларускай літаратуры другой паловы стагоддзя, там няма і не можа быць пры сённяшняй уладзе, бо Быкаў гэтую уладу асудзіў. На думку эксперта, дзяржаўны пантэон мае выразны гендерны дысбаланс. Цэлы шэраг жаночых імёнаў выкраслілі спісу праз нязручнасць для сістэмы. Наталі Арсеньевай няма як эмігранткі і жонкі антысаветчыка. Ларысы Геніуш няма як пацярпелай асобы, таксама эмігранткі, няма і Евгении Янішчыц, улюбёнай усімі, хто цікавіцца паэзіяй. Чыноўнікі не хаваюць. Пры адборы ў пантэён улічвалі чыстую рэпутацыю, падтрыманне афіцыйнага палітычнага курсу ці, прынамсі, лаяльнасць да яго. Наста Печанькова, Белсат. Мяжу адкрылі, а нелегальная міграцыя з боку Беларусі працягваецца. Польшча па-ранейшаму штодзень фіксуе дзесяткі, часам сотні спробаў незаконнага перасячэння мяжы. Да таго ж, адзін з лідараў польскай меншасці ў Беларусі Андрэй Пачобут і польскі манах Гжэгаш Гавел дасюль за кратамі. Чаму рэжым не спяшаецца ісці насустрач вымогам суседзяў? І калі чакаць добрых навінаў у справе палітычных вязняў? Распавядзе Марыя Сысой. З моманту адкрыцця пункту Берасце-Тэрэсполь 25 верасня польскія памежнікі зафіксавалі 350 спробаў нелегальнага пераходу. Десяткі, а бывае і сотні мігрантаў у дзень атакавалі мяжу і падчас яе поўнага закрыцця. Пакуль Менск не пайшоў і на патрабаванні Варшавы вызваліць журналіста Анджея Пачобута і монаха Гжэгажа Гавела. Это работа нашей дипломатии, чтобы так работать, чтобы польские граждане, господин Пачобут и тоже этот священник, чтобы они приехали в Польшу на
закрытие границы – это не был дипломатический шаг. Это был шаг по безопасности Польши. Для нас эта ситуация с Западом 2025 это была очень серьезная ситуация. Разом з тым, колькасць спробаў незаконна перайсці мяжу ў верасні адносна жніўня знізілася на траціну з 3 до 2 тысячаў. Гэта паводле аналізу старэйшага даследніка Цэнтру новых ідэй Геннадзя Коршунова. А 23 верасня на фоне яшчэ закрытай мяжы Анджэя Пачобута наведала старшыня Саюзу палякаў у Беларусі Анжэліка Борыс. Таксама даходзяць пазітыўныя сігналы з амерыканскага боку. Гэтак прадстаўнік прэзідэнта США Джон Коул напісаў у сацыяльнай сетцы X, што займаецца вызваленнем Алеся Бяляцкага ды іншых палітычных вязняў. Мы бачым, што эта цікавасць сёння ёсць. І з Коулам пастаянна камунікуем. Коул сёння пракаментаваў і Бяляцкага, тое, што ён працуе над вызваленнем, вы бачылі ў Твітары. І з Крісам Смітам, і з Келагам. Ну, тыя людзі, якія займаліся, Беларусі працягваюць займацца, і важна, што яны ведаюць і нашыя чаканні, ведаюць пра праблему рэпрэсіяў, і ведаюць, што Лукашенко саджае новых, і тут няма ніякай наіўнасці з таго боку. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» цяпер у Беларусі 1201 палітзняволены. Марыя Сысой, Белсат. Сегодня завершается 10-дзённое громадское обмеркование проекта указу об удосконалении регулирования споживецкого рынку. Распрацоўнікі документа заявляют про намер оборонить споживцов от недобросумленных продавцов. Але ці толькі, высвятляла Ірына Дорофейчук. Больш строгія правілы для інтэрнэт-гандляроў прапанавала ўвесці Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю. У абгрунтаванні праекту указу аб удасканаленні рэгулявання спажывецкага рынку клопат пра спажыўцоў. У мэтах забеспячэння абароны інтарэсаў асобы, грамадства і дзяржавы ў галіне гандлю, у тым ліку з выкарыстаннем глобальнай камп'ютарнай сеткі інтэрнэт, стварэння умоваў для добрасумленнай канкурэнцыі і павышэння якасці аказваных паслуг. Сярод іншага плануецца абавязаць усіх уладальнікаў інтэрнэт-пляцовак уключаць свае звесткі ў гандлёвы рэестр, а замежным уладальнікам давядзецца стварыць юрыдычную асобу ў Беларусі. Кампаніі ды індывідуальных прадпрымальнікаў змусяць узгадняць з дзяржаўнымі органамі пералік тавараў. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю зможа абмяжоўваць доступ да гандлёвых інтэрнэт-пляцовак. У нас, когда вводят контроль, мы практики знаем, это всегда будет ради защиты прав потребителей, а почему-то защищают права государства у нас таким образом. В Беларуси власти все хотят, в принципе, контролировать, да, вот, и поэтому, ну, и как вот целая интернет-торговля, там объемы, а мы не контролируем, ну как это так? Інтэрнэт-гандаль сапраўды бурна развіваецца ў Беларусі. Паводле Марх, доля онлайн-продажаў у агульным тавараабарачэнні за 2 гады павялічылася з 6 до 12%. Большое количество импортных товаров поступает к нам на территории республики через интернет-ресурсы, через маркетплейсы. Паводле нешматлікіх удзельнікаў абмеркавання менавіта да змяншэння колькасці замежных платформаў і прывядзе ўвядзенне закона ў цяперашнім выглядзе, бо не ўсе захочуць ствараць юрыдычную асобу ў Беларусі. Ірына Дорофейчук, Белсат. Сузаснавальнік ініцыятывы «Байсол» Андрей Стрыжак пакідае арганізацыю. Пра гэта ён напісаў на сваёй старонцы ў сацыяльнай сетцы Facebook. Я прыняў рашэнне поўнасцю спыніць супрацоўніцтва з фондам «Байсол». Гэтае рашэнне далося мне нялёгка, але я разумею тую адказнасць, якую нясу за лёс аднаго з ключавых праектаў па дапамозе палітвязням і іх сем'ям. «Байсол» павінен працягваць працаваць. Я прыкладу ўсе сілы, каб каманда змагла без стратаў перажыць крызіс. Спадзяюся, гэта верне давер да арганізацыі ў беларусаў і міжнародных партнёраў. С конца ліпеня 2025 года Стрыжака адхілілі ад кіраўніцтва фондам пасля таго, як Андрэя абвінавацілі ў рассыланні інтымных фота, у тым ліку асобам, якім Байсол дапамагаў. Унутраная камісія рэкамендавала цалкам спыніць супрацу са Стрыжаком, але 24 верасня у арганізацыі заявілі, што часова пакідаюць на працы заснавальніка. Праз 2 дні пасля гэтага Міжнародны гуманітарны фонд спыніў фінансаванне арганізацыі. Цяпер жа гатовы разгледзець імавернасць вяртання да супрацы. На вайсковых могілках у Варшаве перапахавалі знакамітага польскага пісьменніка беларускага паходжання Сергея Пясецкага. Урачыстую цырымонію зарганізаваў Інстытут нацыянальнай памяці.
Разам з сям'ёю класіка польскай літаратуры працаўнікі ўстановы эксгумавалі парэшткі і вярнулі іх з Вялікай Брытаніі ў Варшаву. Сергей Пясецкі паходзіў з Ляхавічаў, з сям'і беларускі і расеізаванага паляка. Менавіта беларускую мову, як і расейскую, лічыў роднымі, а польскую пачаў вучыць пры напісанні кніг, калі адбываў 15-гадовы тэрмін у польскай турме за рабаўніцтва. Найбольшую папулярнасць Сергею Пясецкаму прынёс раман «Каханак Вялікай Мядзведзіцы». Пасля Другой сусветнай вайны пісьменнік эміграваў у Італію, а затым у Вялікую Брытанію, дзе памёр у 1964 годзе. Ну і напрыканцы аб'ектыву амаль што гульня на выжыванне. Хаця насамрэч гаворка пра звычайныя беларускія закупы. Жыхары Полацку прыйшлі ў мясцовую краму «Грін» і пабачылі там ажыятаж вакол бульбы. Дэфіцытны сёлета ў першай палове года тавар выставілі паводле нізкай цаны. І попыт не прымусіў сябе доўга чакаць. Без каментара. Вы будете стоять? Да, постоим. Ну, то я забываю. Хорошо. Никогда в такую очередь не стоял за картошкой, но придется постоять. Ну, что значит картофель по 65 копеек. Ажиотаж. Это все любители белорусской картошки. А сегодня, кстати, не винета, а белороза. Поэтому неизвестно, вкусная она или невкусная, точно сказать не могу. Но люди берут. За такую цену можно и камни покупать. В аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навінаў